Валер Грамыка — найлепшы футбаліст Беларусі гэтага года. Што вядома пра яго? Па ўласных словах, ён не вельмі хацеў рабіцца прафесійным футбалістам і нават думаў перайсці ў футзал. Аднак у 2015-м гульца перавялі ў першую каманду Мінска. Тады яго адзіны гол прызналі найлепшым у сезоне. На пачатку кар'еры заявіў, што не ўспрымае сур'ёзна жаночы футбол і бачыў дзяўчат, якія гуляюць, але яны як бы баряцца з мячом. У 2015-м Грамыка выказаўся пра асабістае жыццё. Дзяўчыны няма, асцерагаюся, што яна будзе замінаць маёй кар'еры. На цяперашні момант мая асноўная мэта — футбол. Калі і заводзіць сям'ю, то толькі да гадоў 25. Спачатку кар'ера, потым ужо сям'я. Што ў рэальнасці? У 2021-м тады 24-гадовы футбаліст зрабіў прапанову сваёй дзяўчыне Кацярыне. Асноўная мянушка Грамыкі ад прозвішча — Гром. Часам так нават было напісана на гульнявых футболках. Але яго клікалі і Асенсіо, Фабрэгас і нават Джокавіч, пра звонкавае падабенства з імі.